Ад 16 ліпеня нельга трапіць у Латвію на аўто на беларускіх нумарах. Такім чынам, санкцыі, якія Еўразвяз увёў супраць Расіі, цяпер распаўсюдзілі і на Беларусь. Латвійская падатковая служба сцвярджае, што гэта зроблена ў мэтах зніжэння рызыка абыходу санкцый. Участились случаи, когда граждане Российской Федерации перерегистрируют на территории Беларуси автомобили на белорусские номера или просто используют белорусские автомобили для последующего въезда на территорию Латвии, то бишь обходят введенные санкции. У беларускім міністэрстве замежных спраў гэты крок назвалі бесчалавечным і антыгуманным. Латвія не першая краіна, якая уводзіць абмежаванні на аўтамабілі з беларускай рэгістрацыі. Раней Польша забараніла ўезд на машынах з беларускімі нумарамі без прысутнасці ўласніка. А Літва запатрабавала вывесці зарэгістраваны ў Беларусі прычэпы і паўпрычэпы да 10 ліпеня.